Магчыма, гэта яшчэ адзін сумны дзень для нацкі Субару. Усё як заўсёды. О боже, я толькі што трапіў у фэнтэзійны свет, і я нават не збіраюся высвятляць па якой нагодзе. Гэта цудоўна! Гэта будзе найлепшым момантам у маім жыцці. Жыцці. Боже мой, у іх ёсць ірландцы? Купі ты сраны яблык. О боже, у іх ёсць голыя фуры? О господи, яны маюць сваіх гопнікаў, якія мяне саб'юць. Гані свае чортавы грошы. Халера! Галоўны любоўны інтарэс уже бяжыць. Вітаю, я Эмілія. Я кахаю цябе. Што? Мы ж літаральна сустрэліся 5 хвілін назад. Ты будзеш маю вайфу? Што яшчэ за вайфу? Ты ўжо ёй стала. Я шукаю свой значок. Мне здаецца, я яго тут бачу. О, чорт, я памёр. Купі ты сраны яблык. Няўжо я не памёр, калі мяне забілі? Гэта дзіўна, я бачу цябе ўпершыню, але быццам бы ўжо сустракаліся. Ты калі-небудзь адчуваў дэжавю? Забізяпу, трэйсер. Я памёр. Купі ты сраны яблык. Я працягваю паміраць і прачынацца перад гэтым мужиком. Гэта значыць? Так. Што ў мяне ёсць здольнасці, да? Так. Так. Не, яшчэ нічога не зразумеў. О, ёлуб, ты можаш вяртацца да пэўнай кропкі ў часе кожны раз, калі паміраеш. Я магу вяртацца да пэўнай кропкі ў часе кожны раз, калі паміраю. Дзякуй. Дзякуй, спадар кропка вяртання. Мяне завуць спадар кропка вяртання. Я абмяняю значок на телефон. Хто ўвогуле карыстаецца раскладанкамі? Ха-ха, забі зяпу з кнара. Ты забярэш значок толькі праз мой сексуальны труп. Разумееш, яно сапраўды сексі. Закрый рот, зараз не той час. Як файна, што ў меня ёсць мечнік. Ты ж сказаў, што ты мечніка не падрыўнік. А ў чым розніца? Запамятайце мае словы, мы ўбачымся зноў. І мы больш яе не ўбачым. Мы блізняты, усе спачатку лічылі нас лесбіянкамі. Мы нават можам дагаворваць рэплікі адна адной. Банан. На халеру, Рэм, якая розніца паміж вамі? Насамрэч усім насраць на мяне. Дазвольце мне быць вашым дварэцкім, калі ласка. Ты павінен прыняць ванну з бледным мужиком, які валодае гэтым асабніком. Я не згодны. Усё добра, я звыкаюся да ролі дварэцкага. О боже, чаму ты забіваеш мяне? Ад цябе смярдзіць лайном. І гэтага дастаткова, каб забіць? Ты ў парадку? Ты што, убачыў прывіда? Не, хутчэй вар'ятку. У тебе было такое пачуццё, як дэжавю. У тебе было такое пачуццё, як дэжавю. У тебе было такое пачуццё, як дэжавю. Не. У мяне ніколі не было гэтага сранага дэжавю. Але ты паводзіш? Не. На цябе праклёны, нам трэба знайсці крыніцу. А Эміліі нічога не будзе? Слухай, табе трэба супакоіцца за гэтай Эміліяй. А што калі яна скажа саскочыць з абрыву? Я знайшоў праклён. Гэта быў той сабака. Я сам гэтага не разумею. Рэм? Руйнуй. Рэм руйнаваць. Цяпер усё файна. Ты жартуеш? Ты забіла мяне некалькі разоў, жудасным чынам. Людзі проста так гэта не забываюць. Але я хачу твой чэлес. Окей. Субару, збіраюся пайсці на сапраўды вялікую падзею, поўную вельмі важных людзей. Зразумеў, вялікія падзеі, важныя людзі. Так. Што бы ты не рабіў, не заходзь унутр, не рабі нічога, што можа абянтэжыць мяне, зразумеў? Так, што бы я не рабіў, зайсці ўнутр, зрабіць усё, каб збянтэжыць цябе. Што? Гэта ж поўная процілегласць сказанаму. Гэй, выблядкі, хто з вас ел да смокаў, зняважыў мою вайфу Эмілію? Ох, гэта поўны гамон. Цішыня! Каралеўскія кандыдаты, назавіцеся. Я самая мілая. Я самая класная. Я вельмі гарачая, але на самой справе звычайная шлёндра. А я ўвогуле не разумею, што тут раблю. Мне не падабаецца Эмілія. Як ты можаш не любіць Эмілію? Ты ёбала сінябровая. Што ты там зараз пра мае бровы сказаў? Слухайце ўсе, калі вы не разумееце веліч Эміліі, стой! Вы можете просто сядзець і слухаць топ-100 прычын, чаму Эмілія самая файная дзяўчына. Перастань! Нумар 100, яна мае белыя валасы. Клянуся Богам, як толькі гэта скончыцца, я яго заб'ю. Эмілія, калі ты так ёй апантаны, чаму б табе просто на ёй не ажаніцца? Можа так і зраблю. Я на гэта не пагаджалася. Хопіць гэтага фарсу. Ты робіш із сябе рыцара перад сотняй белых рыцараў. О так? А твой твар белыя гэтыя рыцары. Так яго. Што ты мне зробіш? Выведзеш мне на двор і пакараеш? Так, ты дакладна гэта заслужыў, мудак. Хопіць мяне гэтага, я мушу расказаць ёй пра сваю здольнасць, нават цаной свайго жыцця. Яна пазнае мой боль. Эмілія, я магу вяртацца пасля... Ты ў парадку? Я магу вяртацца. Ты хочаш вярнуцца ў Макдак? Ты галодны? Ты хочаш бургер? Я магу вяртацца. Я просто спрабую дапамагчы табе. Мне балюча на цябе глядзець. Ты мне гэтым крыўдзіш. Я не магу цябе... Ты здзекуешся? А, я зразумела, ты хочаш сказаць, што я дурная. Выдатна, калі ты хочаш быць такім выблядкам, я сойду. Жыццё лайно. Калі не хочаш з Эміліяй, у тебя ёсць я. Гэй, а я не ведаў, што ў рыцараў таксама ёсць дзяўчыны-котачкі. Па праўдзе, я хлопчык. Не, чорт цябе бяры. Я хлопчык. Я сказаў, ты не хлопчык, зразумела? Калі ўжо сапраўдны сюжэт пачнецца? Пакуты, гэта сюжэт? Не, шкада. О, божа!
У мене був жахливий сон. Я покутував, і там був вар'ят, який примусив Рем гуляти у Твістер. Потім кіт з'їв Рем. О боже, Рем, чому гэта здараецца з тобой? Хто такая Рем? Ты што, сур'ёзна? І гэта сапраўды адбываецца? Калі ласка, скажи, што горш уже не будзе. Не хвалюсь, я упэўнена, што горш не... О боже, чаму ты так со мной поступаешь? Не маркоцься, Субару. Дозволь мне сказать одну з самых шчырых прамоў, каб тебе стало лепей, я стала лепшай дзяўчынай. Вау, мне стало лепей. А яшчэ я тебе кахаю. Хер табе, я кахаю Эмілію. Што? Сукин сын, я заб'ю цябе. А яшчэ я тебе кахаю. Я таксама. Сапраўды? Не. Слухай, можа разрэдзім атмасферу жартам? У вашым жа свеце ёсць жарты? Вядома. Тук-тук. Хто там? Я кахаю. Кахаю? Эмілію. Што ў ёй такого выдатнага, што мае яна, чаго не маю я? Яна можа усміхацца. І? Яна можа усміхацца. Я нават не злуюся, можа мне проста знайсці таго, хто не такі бязглузды, як ты? Напрыклад, Фелікс. Цікава, што сёння на вячэру? А яшчэ яка? Не. З мяне хопіць. Але я хацела сказаць, што бы ты не сказала мне, я абяцаю паслухаць, калі ты мне дапаможаш. Гэта можа пачакаць? Добра. Слава Богу. Па праўдзе, я кахаю Эмілію. Мне патрэбна дапамога ў забойстве кіта. Чаму я павінна табе памагаць? Пагодзішся, станеш лепшай дзяўчынай. Згода. Ха-ха. А пальцы з самага пачатку скрыжаваў. А зараз давайте надзяром гэтую кітовую дупу. У гэтым сезоне кітовыя войны. Ідзі ў дупу, ідзі ў дупу. Дупу, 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 дупу. Кітовыя войны. Мы гэта зрабілі, і ў нас бы не атрымалася без цябе. Рэм, так, я ведаў. Ты забыў, ці не так? Я зараз збіраюся забіць Бетельгейза, дык чаму б табе не знікнуць да канца сезона? Добра, толькі не забывай мяне. Я нічога не памятаю, што адбывалася, але давайте заб'ем Бетельгейза. Я Бетельгейзе. Не, я Бетельгейзе. Я Бетельгейзе. Пачакайце. Чорт! А мы-то думалі, што пакуты скончыліся. Не хвалюся, апошняя кропка вяртання павінна быць недалёка. Чорт! З вяртаннем, я ўсё яшчэ хлопчык. Перастань, курва, нагадваць. І так, які наш план? Ну, зараз мне трэба ўкрасці атаку з іншага анімэ. Духоўная гармата! Хлопча, гэта не круто. Не хвалюйся, Эмілія, я ўратую цябе. Пачакай. Чаму? Чаму ты ўсё гэта робіш для мяне? Я не разумею. Я чула, што Рэм моцна кахае цябе. Яна зробіць усё дзеля цябе. Дык чаму ты так далёка зашоў дзеля мяне? Хто такая Рэм? Як ты лічыш, хто самы ляснуты ў свеце? Не думай, проста адкажы. Гатовы? Раз, два, тры. Ты? Што? Мы зараз сталі лепшымі сябрамі. Так. Усіх вітаю, гэта Зігерт з каманды Анібел. Што магу сказаць наконт роліка? Аўтары арыгіналу зрабілі велізарную працу. Нават перакладаць і агучваць было даволі цяжка. А пра яго стварэнне я ўвогуле маўчу. Пераклад і агучка Зігерт. Яшчэ пачуемся.